Я вітаю ўсіх, хто апынуўся побач у момант, калі наша каманда мае намер распачаць чарговае фальклорнае падарожжа. Таму што калі ўзнікае адчуванне, што губляеш сувязь з рэчаіснасцю, варта пакідаць горад і рухацца ў глыбіні часу, наперад у мінулае. Так што едзем. Ой, да ты, калинушка, свет малинушка, ой, да ты не стой, не стой, на рек крутой. Надвячоркам мы прыехалі ў Скірмантава паселішча, дзе дагэтуль захавалі жывую традыцыю. Тут штогод ладзяць архаічнае ігрышча, пякуць ката. Будзем назіраць за абрадам разам, да таго ж я распавяду вам пра міфічнае і гістарычнае мінулае вёскі. Ой, да не спущай, Голья, на синее море, ой, да по синему мору, и корабель плывет. Можно вот этот? Ой, дай. Да, давай прогоним целый дубль от начала до конца. А цяпер я і вы разам са мной ужо тут, у сталічнай студыі Белтэлерадыёкампаніі. Сёння мы будзем назіраць за ігрышчам ката-пячы, што традыцыйна ладзіцца ў вёсцы Скірмантава 27 лістапада. І час ад часу заглядваць да нашых сённяшніх герояў, каб паназіраць за працэсам трансфармацыі старажытнай народнай песні. А герой гэтым разам наш аранжыроўшчык Артём Кондратюк і арт-гурт «Багач». Арт-гурт «Багач» арганізаваны ў 2015 годзе спявачкай удзельніцай калектыву Аленай Арутюнян. Найперш рэпертуар складаўся выключна з аўтэнтычнага матэрыялу. «Багач» – пастаянны ўдзельнік дабрачынных канцэртаў, шматлікіх тэлепраектаў, а таксама творчых беларускіх сустрэч на Беластотчыне. Гляньте, які партнерші. Гляньте-ка. Частки катины уже спеклись. О, бачите? Нет. А где хвост? А хвост я проработал. Забылись. Все, Ой, у лесе, на медведь рекая, будет тебе девонька, да смехру лихая, будет тебе девонька, да смехру лихая, да нехай рекая, да нехай рухая, да нехай лихая, я сама такая. Буде говорите, буду норовите, а буде кричать, и я буду молчать, а буде кричать, и я буду молчать. Я тому медведю солодень подкину, а свою свекровку в пярину кину. Ось я, девчата. С макшим
Вышэйшая кропка Беларуси, без перабольшання можна сказаць, мы з вами на вяршыні нашага супольнага свету. Гара Дзяржынская, але значна раней яна называлася Святой гарой. Называлася гара святой до 1958 года. Па расповедах на гэтым месцы калісьці было вялікае паселішча. Але насталі ліхія гадзіны, прыйшлі на зямлю татары. Схаваліся жыхары ў лесе, пачулі, што ходзіць нехта па ўскрайку і кліча славянскімі імёнамі: Куліна, Міхась, выходзьце. Людзі выйшлі, і татары знішчылі амаль усіх, а паселішча зруйнавалі. Месца, дзе загінула столькі людзей, назвалі святым. Іди потримай. Кота, а тут треба ж його скласти на самом пасу. Кабу що було добре. Конечно. А нема там у нас? Погляді, може хтось і там вже стоїть. О, гляньте. Добрый вечер. Гляньте, я ж казала, ніхто прийде. Бачите? Заходьте, Заходьте, молодь, заходьте. Вчитеся обрадом старейших. Заходьте, коли ласка. Ось, сьогодні вечеринка, будемо гулять. Гляньте-ка, покуль той кот, погуляємо у раменчику гульню. Ось. На вечорки, так сказати, ранее так само гуляли, працювали, але гульні так само гуляли. Ось, наприклад, я його, о, этим раменчиком. Ну, бежишь, а я вже села. О, бачиш, яка. Стукалку, грукалку. Ой, Гульня кота пячы чымсьці падобнае да жаніцьбы цярэшкі. Гэта традыцыйныя калядныя ігрышчы моладзі. У Дзяржынскім раёне яе ладзяць на загавіны ці запускі перад Піліпаўкай, каб удосталь наесціся скаромнага ды нагуляцца перад 40-дзённым постам. Вернемся ў Скірмонтаў адразу пасля таго, як паназіраем за работай у студыі гуказапісу Артёма Кондратюка і салістаў арт-гурта «Багач». Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Голос как вообще? Раз, хорошо. Полетел голубь. Ну, я понял, да. Так, Витя готов? Можем пробовать. Поехали, все, пишем первый куплет. Полетел голубь, поле живится, поехал Ясю с дому жаниться. Прилетел голубь, поживившийся, приехал Ясю, оженившийся. Так, спасибо, первый куплет закончили. Все нормально, хочется немножко... Плотнее? Да, плотнее. Хорошо. Так вяло. Ну, давайте пробуем. Дальше. Паслила девка овечки, гей, гей, овечки. Паслила, заснула, гей, гей, заснула. Як приїхав дворянин, не чула, гей, гей, не чула. І он її овечки розподів, і тую дівчиночку розбудив, гей, гей, розбудив. Становися, девочка, на белый камень,
Гей, гей, на белый камень. Поехали, девчиночка, до моего двора. Гей, гей, до моего двора. Слухай, іду я вчора увечері додому, а сусіді гедак дружно дрови пілують, і бачила ж ти. Бачила, дурниця ти. То, що я не меблю ділили, вот. А я кажу, дрови пілують, помирились. Слухай, Наташенька, ось скажи, чекай, я попитаю. Наташенька, скажи, ось що ти своїх поршучков кормиш та, ось скажи, га? И тут до степная до меня нет тебе справа. Что тебе до моих порчушков? Как ты худеть хочу. Кормишь, кажуть. Ти бачила їх? Да, Бач, Наташа, і ти, як я. Такі, як я, такі. ні, я не такий, як я. Ти та не добра. Бачила? Ні, я хустку. то кому ж? Ні, я хустку. Хвалить я її всі у вёскі господиня, добре. Ось видите, гурков солить не вмію. Чому? Ось скажи, чому твій мужик гурков з банки не їсть? Бо не вмієш, не вміє. А хай собі не їсть. Не їсть, бо голова в банку не лізе. Хвостик я чую, А мы опять же до кута несем лыса кота. А мы опять же до кута несем лыса кота. Опять же до кута несем лыса кота. Почабіться, пєва. Ну зараз допоможу. Допоможем, зараз допоможем. Ось зараз почепиш. А не будемо гуляти. Не почепим, а подвесим. Не звони. Лучше поднимаешь. Камиле хвост. Ой, не достань. Як распавядае легенда, калісьці ў гэтых месцах ішла жорсткая бітва паміж рускімі войскамі і татарамі. Выйшлі ў чыстае поле два волаты, каб памерацца сіламі ў адзінаборстве. Біліся спярша яны конныя, пасля пешыя, перамог рускі асілак, а звалі яго Скірмант. І вось быццам у гонар асілка-пераможцы і назвалі мястэчка. Але спярша назоў гучаў як Скірмунты. Вяртаемся ў сталічную студыю. Галоўная дзеючая абрадавая асоба натуральна кот, якога майструюць з фігурнага печыва, вушкі робяць сала, вусы з макарон, рот з памідораў ці морквы, вочы з разынак альбо сушаных чорных ягад, а хвост са свойскай каўбасы. Ката ўрачыста прывязваюць пад столлю. Будзем і надалей сачыць за абрадавымі гульнямі, але найперш паглядзім, ці ладзяцца справы ў нашай студыі гуказапісу. Основной голос Витю надо включать? Да, оставляйте. Вставляй. Если можно, громче музыку сделайте, пожалуйста. Полетел голубь, полежи.
оживиться. Поехал я сю с дому жаниться. Прилетел голуб, оживившийся. Приехал я сю, оженившийся. Сейчас переходим к припевной форме. Ось глядите, як потрібно робити. Ну давай. Господар зараз. Ну давай покажи клас. От порога до кута еду по лысого кота. А вот. Гусик, смотри. А зараз будем... Давай петухом ходи, тебе фан. Петухом? А як же ви думаєте? А у нас на господарці нашій певні. Паходжання назви Скірмонтова яшчэ одна легенда, больш романтычная. Пайшлі неяк маці з дачкой Марылькай жыта жаць. Стаміліся, ды і прыселі папалуднаваць. Заснулі, а прачнуліся ад мужчынскага голаса. Прасіў той голас: «Жанчынкі, ці можна у вас вады напіцца?» Яны ўсхамянуліся і ўбачылі, стаіць вараны конь, а на кані сядзіць прыгожы малады хлапец. І кажа ён: «Было нас у бацькоў 5 сыноў. Бацькі ўжо памерлі, а мы ўсе жывем паасобку, з кірмунтамі». Неўзабаве малады хлопец прыслаў да Марылькі сватоў. Яны ажаніліся і пераехалі жыць у сваю хату. Хутка ў гэтай мясцовасці пачалі селіцца людзі, а паселішча сваё назвалі Скірмунты, што азначае «жывем паасобку». Подаруем по поллапки. Капуш заўсёды быў на карце. Цудоўныя подружкі, дзялю вам па вушу. Каму я гэтую галаву падарую? Падарую. А вам такой гэты бачок. Каб вырас добры паршучок. Атрымай жывотик. Каб увесь год круціўся, як калаўроць. Ну надо без спінку, каб выгадаў добрую свінку. Хвост по кругу. А я лізну не отдай, не смачный хвост. Ой, так. Давай переживем эту пост. Ночной воробья. А где был воробей? Дома. А что он робит там? Хворый ляжить. А что его болит? Ручки. Падала я у ворот, вырву фигурушки, выбор я мурушки. Падала я кубочки, падала голубочки, пар яго не бярэ, толькі к сердцу пристае. Падала я кубочки, падала голубочки, пар яго не бярэ, толькі к сердцу пристае. А где был воробей? Дома. А что? Заўважу, што адметнасць скірмантаўскай традыцыі ў тым, што на пагулянку маглі збірацца не толькі маладыя нежанатыя пары, але і жанатыя. Мужчыны прыносілі выпіўку, жанчыны закуску, усе разам наймалі музыкаў і гулялі. Што тычыцца вобраза ката, то ў пэўных крыніцах выгляд рудога касматага з вялікімі вушамі ката меў дух-ахоўнік шлюбнага ложа. Ну, а мы пакуль паглядзім, якія рысы набывае даўнішняя народная песня, дзякуючы супольным намаганням аранжыроўшчыка Артёма Кондратюка і арт-гурта «Багач». Сейчас, нормально. Так, а да. может это еще музыки не было? Ну да. Слышу себя нормально. Сейчас нормально. Полетел голубь, поле живится.
Поехал я сю с дому жаниться, прилетел голуб, поживившийся. Приехал я сю, оженившийся. Можно меня побольше, а всех остальных поменьше? О, а давайте сейчас попробуем все вместе вокалист исполнить. Мы завершили назіраць за старажытным ігрышчам ката пячы ў Скірмунтаве. За гэты час набыла новае аблічча і старажытная народная песня. Слухайце «Паляцеў галуб» у выкананні арт-гурта «Багач» і вяртайцеся да нас роўна праз тыдзень. Паедзем на Гродзеншчыну калядаваць. Буду чакаць, убачымся. Поехал я сю с дому жаниться, прилетел